Хутка пачнуцца навагоднія цуды. А тым хлопчыкам і дзяўчаткам, якія хочуць хутчэй зазірнуць у цудоўны свет, прапануем прачытаць цікавую і незвычайную вершаваную казку Наталлі Ігнаценка «Казачнае падарожжа з прыгодамі». З самага пачатку апавядання маленькія чытачы стануць сябрамі двух братоў, якія трапілі ў чароўны лес да Дзеда Мароза і прыгажуні Снягуркі. Але самі не зразумелі, як у ім апынуліся. Усё было бы добра, да ў дзядулі здарылася вельмі непрыемная справа. Яго чароўны посах скралі, а без яго не будзе зімняга, доўгачаканага свята. Ды вот яшчэ бяда. Скрала яго не хто-небудзь, а снежная каралева. І вось браты адправіліся ў падарожжа з прыгодамі. Каго яны сустрэнуць у лесе? Ці змогуць адшукаць магічны посах? Гэта даведаецеся на старонках кнігі, дзе будзе шмат прыгод і цудаў. Чытайце і адпраўляйцеся ў казачнае падарожжа разам з галоўнымі героямі.